Вітаю вас, паважаныя гледачы! З вами Александр Кнырович і атмасфера. Санта-Барбара, гульня тронаў, слова пацана і 17 імгненняў весны. І ў нашым бесконцым серыяле пачаўся ўжо новы 32 сезон. Ну добра, павінна ж быць у жыцці нешта стабільнае, аднак акрамя класічнага свістаць усіх наверх і разгільдзяйства я тут не пацярплю, ага, ужо 32 гады. Акрамя ўсяго гэтага, на што мы ўжо наглядзеліся па самае не хачу. І ўжо вельмі хочацца пераключыць на, напрыклад, на Лебедзінае возера. Акрамя ўсяго гэтага былі і арыгінальныя знаходкі. Паспеў ён паслаць узбекаў, кудысьці далей, з Беларусі. Прызнаць, што яны тут і не патрэбны. І работнікаў выканкамаў таксама паслаць. Ці то на фронт паўднёвы, украінскі, ці то проста у палі. А і праўда, надвор'е такое добрае, чаго ж ім па душных кабінетах сядзець. Цікавая была нарада, але і акрамя яе тыдзень прынес чарговыя атакі ЗСУ па складах кампаніі «Вайлдберріс». І сярод пацярпелых ўжо ёсць беларускія вытворцы. Таму разбяром, што гэта значыць для нас. А яшчэ пагаворым пра рэгуляванне цэну і пра тое, чаму за школьную форму давядзецца плаціць даражэй, і яна будзе горшай якасцю. І паспрабуем адказаць на пытанне, а колькі ввогуле беларусаў глядзіць прапаганду па тэлевізары. Усіх гэтых азаронкаў, мукавозчыкаў, гладкіх, тураў. Як думаеце? У мяне ёсць адказ. Таму запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Поехали. Лукашенку несла. Было прыгожа. Любимое. Выпакутаванае. Вынашанае і выкармленае правую цыцкаю. Левую, нагадаю, ён выкарміў парк высокіх тэхналогій, таму выкармленая правую цыцкаю сельская гаспадарка зноў яго расчаравала. Няма парадку. І чамусьці міліцыя з вайскоўцамі ды пракурорамі не помогают. Только начали уборку, а Министерство внутренних дел уже выявило 46 преступлений. Основные – это хищение комплектующих и запасных частей, взяточничество. Что особенно возмущает, так это то, что некоторые сотрудники правоохранительных органов, это не только милиции касается, но и других правоохранительных органов, вместо того, чтобы бороться с этими несунами, входят с ними в долю и крышуют, как в лихие 90-е. Как всегда, обнаружены приписки в оперативной отчетности о готовности техники и зерносушильных комплексов. По стране прокуратурой установлен 41 случай, когда техника была готова к работе только на бумаге. Вось як вы думаете, Трамп там ці Макрон, ці хоць нават Путін, яны таксама займаюцца тым, што заганяюць грамадзянаў назад у каўгас. Я асабіста такіх навінаў не бачу, але, можа, я нешта прапусціў. І вось жа, на 32-й год такіх танцаў з бубнамі яно ж зразумела, што сам падыход не працуе. Што ўсе гэтыя грамадзяне, якія сядзяць і глядзяць на цябе баязлівымі і адданымі вачыма, яны ж проста чакаюць, калі гэта скончыцца. І хто ввогуле верыць, што наслухаўшыся пра дысцыпліну і працоўныя прарывы, яны вось проста з кабінету паімчацца ў палі. А калі хтосьці верыць, то навошта ім пагражаць менавіта тым, што адправіш іх туды же, крышачку паруліць трактарамі, ці папрацаваць падсобнымі рабочымі. Значит, Савгенович, всех чиновников области, района и правительства, если есть такие, туда, на технику. Не просто ходите контролировать, контролеров у нас хватает, на технику. Зачем в райисполкоме сотня там или 80 человек сидят? Зачем они там сидят? У нас было в советские времена достаточно людей в колхозах, совхозах. Но я помню, в райком вызвали так: ты поедешь в колхоз 1 мая, садись на гусеничный трактор, если на комбайне не можешь работать. Иди работай на гусеничном. Я работал на гусеничном тракторе, никакой не механизатор.
День работал с механизатором, а дальше один. Почему мы этот опыт не используем? Ну ладно б, у полі. Але ж яшчэ ён пагражаў неназваным сабатажнікам, гультаяватым і бяздзейным адправіць іх служыць на украінскую мяжу. Дзе мы, вядома, нікому не пагражаем. По кадрам. Ну, чего мы наручники будем в таком дефиците кадров одевать наручники? Попросите Хренина, поручение мое ему передайте. Всех, кто не умеет работать, в армию и на южную границу. В лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Это не значит, что мы на кого-то нападать, а то опять начнут, что мы ни на кого не нападаем. Мы обеспечиваем свою безопасность. Нелегко. Комарики, мухи, мошки и прочее. Вот туда их. Уявіць якога-небудзь зайца у кассы з аўтаматам – гэта яшчэ то відовішча. Не кожны салдат НАТО такое вытрымае. Але ёсць і Шыліна. Не ўсіх ён адпраўляў на трактар ці в армію. Некаторых у Польшу. И не надо думать, что мы останемся без кадров. Всех, кого вы там повыгоняете на местах, должны с вашего разрешения трудоустроиться на другую работу. Если захотят в Польшу, пожалуйста, пусть едут в Польшу. Я вось толькі не зразумеў сістэму крытэрыяў. Як трапіць менавіта ў Польшу, а не на мяжу. Калі вы зразумелі, напішыце пра гэта ў каментарах, а мы пажадаем вяскоўцам добрага ўражаю і рушым далей. Так, на нарадзе жа было тое-сёе і пра неўдзячных узбекаў, якім чамусьці не спадабалася нармальная беларуская зарплата. І аказалася, што ніхто ім нічога і не абяцаў. Што здзелка была ў іншым. Маўляў, калі Узбекістан хоча беларускага малака і мяса, то ён павінен, правільна, сам іх вырабіць. Прывесці сваіх людзей, верагодна пабудаваць свае фермы, купіць ці выгадаваць сваіх жа цялятаў. Ну, я ж правільна яго зразумеў. А грошы? Дык іх ніхто і не абяцаў. К нам они приедут для того, чтобы, еще раз повторяю, произвести мясо, молоко, другую сельхозпродукцию и поставить на родину. Зарплата, естественно, чем выше продуктивность, чем выше товаров произведут, тем больше зарплата. Если вам не надо, Витебская, Могилевская, Гомельская или Гродненская область, если вам люди со стороны не надо, не берите. Я вас не заставляю их брать. Пра тое, што гэта толькі на паперцы ці ў галаве ў Лукашэнкі зарплата ў Беларусі $1000 на асобу. Асабліва ў беларускай вёсцы. Рэальнасць – 1700 вакансій жывёлаводаў і заробак ад 860 не долараў, рублёў. І не, ніякія мігранты гэтую праблему развязаць не могуць. Няма такой краіны ў свеце, грамадзяне якой былі б дастаткова адукаваныя, каб прыляцець і сацыялізавацца ў Беларусі. Пры гэтым гатовы былі б працаваць на чужыне за $300. Такой краіны проста няма. Мы унікальны. І тут не дапамогуць ні узбекі, ні пакістанцы, ні зімбабвійцы, ні. Напішыце самыя у каментарах. Пакуль сельская гаспадарка будзе дзяржаўнаю, все будзе менавіта так, толькі горш. Выглядае, што хутка Лукашенко асабіста будзе бегаць за кожным камбайнерам ці даяркой з алкатэстам і патрабаваннем узмацніць дысцыпліну. Пакуль з беларускай вёскі не з'едзе апошні чалавек. На гэтым тыдні збройныя сілы Украіны працягнулі метадычна разносіць склады інтэрнэт-гіганта Wildberries. Відовішча складоў плошчай дзесяткі, а часам і сотні тысяч квадратных метраў у агні, канешне, выклікае эмоцыі. Але што гэта значыць для эканомікі і што гэта значыць для беларусаў? Ну, па-першае, 22 000 беларускіх прадаўцоў працуюць праз Wildberries. І вельмі вялікая іх частка прадае сваю прадукцыю ў Расію менавіта праз гэтыя склады. І вось уже кампанія Modum заявіла аб стратах траціны сваіх запасаў, прызначаных для онлайн-продажаў у Расіі. Ці кампенсуе гэтыя страты Wildberries? Не, не павінен.
Тыя кампенсацыі, якія ён ужо выплачвае, не пакрываюць і 10-й часткі кошту тавару. І паводле закону гэта праблема самых прадаўцоў. Кампанія не бярэ адказнасці ў выпадку паражэння складоў дронамі ЗСУ. І не думаю, што нейкі страхавальнік будзе браць на сябе такія рызыкі ў краіне, якая ваюе. Што ж датычыць беларускага падраздзялення Wildberries, то на цяперашні момант нейкіх негатыўных наступстваў для работы кампаніі для беларускіх пакупнікоў не назіраецца. Так, могуць часткова выпасці нейкія асобныя пазіцыі, і не больш за тое. Але кіраўніцтва Збройных сіл Украіны паставіла сабе задачу пацэліць ва ўсе даступныя ім склады Wildberries. На гэты момант разбіты 19% лагістычных магутнасцяў. Страты больш за $2 мільярды. У выпадку, калі будзе выведзена з ладу чвэрць плошчу, кампанія проста спыніцца. І тады перабой з пастаўкамі будуць і ў Беларусі. Дачакаемся? Як думаеце? Wildberries – лідар гэтага сегменту рынку Беларусі, і ён актыўна расце. Наше антыманапольнае ведомства павінна было б абмяжоўваць яго дзейнасць на карысць мясцовых пляцовак. Але пакуль сітуацыя выглядае адваротна. Чыноўнікі працуюць на расійскага гіганта. Але можа іхнюю работу зробіць ЗСУ? Паглядзім. Паехалі далей. За школьную форму цяпер вы будете плаціць больш, і яна будзе горшай якасці. Віншую. Чаму я у гэтым так упэўнены? Ну, рэестр вытворцаў школьнай адзежы дзее на тэрыторыі Беларусі ўжо нейкі час, але з 13 жніўня у яго ўносяцца змены. Цяпер адзенне павінна быць пашыта на тэрыторыі Беларусі, і не менш чым на 50% мусяць быць выкарыстаныя тканіны, вырабленыя ў Беларусі ці Расіі. Вось скажыце, вось вы, асабіста вы, кагосьці пра гэта прасілі? Чаму праблемы убогага беллёгпраму павінны развязвацца за кошт вашых асабістых даходаў? І ўсё роўна ж не дапаможа. І дзе нашае антыманапольнае ведомства? Чаму яно спіць падушку менавіта тады, калі трэба было б даць па руках чыноўнікам? Мне здаецца, з задачаю выбраць, якую менавіта і з чаго пашытую адзежу насіць, вы цудоўна справіліся б і самі, без удзелу дзяржавы. Праўда? А з іншага боку, колькасць таварных пазіцыяў, паводле якіх рэгулююцца цэны, зноў скарацілі. І гэта добра, гэта правільна. Але вось што дзіўна. Цэны на чорную гарбату рэгулююцца. Цэны на зялёную гарбату рэгулююцца. А вось калі вы надумаеце стварыць новы купаж, змяшаўшы іх паміж сабою, то рэгуляванне цэнаў ужо не працуе. Вялікі беларускі цэнавы парадокс. Калі вы можаце яго растлумачыць, напішыце ў каментарах. І калі вы, канешне, у бяспецы. Мне гэта не пад сілу. Я здаюся. Як думаеце, колькі чалавек глядзяць азаронка ці тура? Пагадзіцеся, заўсёды здаецца, што недзе ёсць нейкая армія не вельмі далёкіх, шчыра скажам, беларусаў, якія сядзяць, утнуўшыся ў экраны, і глядзяць вось такую мутню. І што іх мільёны. Але гэта ілюзія, падман. Іх такіх беларусаў амаль не існуе. Чаму я магу так смела гэта сцвярджаць? Рэсурс «Медыаметр» праводзіць рэгулярныя замеры аўдыторыі беларускага тэлебачання. Чарговая справаздача датаваная чэрвенем 26 года. Што можна даведацца з яе? Што аўдыторыя тэлеперадачаў падае, і цяпер толькі 51% беларусаў штодзённа ўключаюць тэлевізор. Але што яны глядзяць? У першую чаргу кіно, серыялы, спорт. Інфармацыйныя прадукты цікавяць толькі 15%, ад гэтага 51% не ад усіх беларусаў. А што гэта значыць? Што ўся штодзённая аўдыторыя інфармацыйнага вяшчання, а азаронак з турам займаюцца менавіта гэта. Яна складае менш за 700 000 чалавек. А калі зазірнуць у глыб гэтых 700, то высветліцца, што глядзяць яны ў першую чаргу расіянаў, Кісялёва са Скабеевай. Бо на першых пазіцыях апынуцца менавіта расійскія інфармацыйныя прадукты. Таму няма ніякіх мільёнаў, якія выбіраюць прапаганду.
Гэта фейк, ілюзія. Хутчэй праблема ў тым, што сёння у палітычнай міжсезонні ў Беларусі нармальны беларус выключае дзяржпрапаганду, разумеючы, што ён сам амаль ні на што не ўплывае. На заронка з мукаводчыкам ён дакладна не глядзіць. Ужо будьце упэўнены. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся у наступным выпуску. Бывайце.